Нужно защитить людей и продвигать экономику вперед хотя бы на 3-4% ежегодно. А цяпер факты і статыстыка, выключна ад саміх жа дзяржаўных установаў Беларусі. У 2021 годзе валавы ўнутраны прадукт краіны вырас на 2,3% у параўнанні з 2020 годам. Праз год меўся быць рост амаль на 3%, але ВУП скараціўся на 4,7%. Знайсці навіну з такім загалоўкам на афіцыйных сайтах яшчэ той квест. Прапагандыстам даводзілася размазваць інфармацыю, як бутерброд з маслам па шкле. Вось як элегантна гэта зрабіла савецкая Беларусія. ВУП краіны склаў 95,3% да ўзроўню 2021 года. Згадзіцеся, гэта гучыць лепш, чым скарачэнне на 4,7%. У 2023 годзе ВУП вырас на 3,9%, але па сутнасці ён не выйшаў нават на нуль у параўнанні з падзеннем за год да гэтага. У 2024 годзе нарэшце першы рост на 4%. У першым паўгоддзі гэтага года ВУП вырас на 2%. Скажу прямо, не до жиру.